Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Смачно есці. Смачной раницы жадаем вам мы, Полина, Кася и Лесик. І сёння мы раім вам падрыхтаваць невялікі пачастунак для яшчэ аднаго нашага сябра. Вы здогадываетесь, якога сябра мы маем на увазе? Гэта добраранкаўскі дамавік. Так, жыве ў нас такі, толькі ён вельмі сарамлівы і амаль што не паказваецца. Але мы не забываемся пачаставаць яго чым-небудзь смачненьким. А вы калі-нибудь бачылі свайго дамавічка? Дамавікі такія, не любяць паказвацца. Але яны любяць гарэзіць. Можа, вы чулі, што хтосьці ціхенька стукае, ці раптам нешта падае на падлогу? Гэта гарэзіць ваш дамавічок. Калі вы адпраўляецеся на заняткі, дамавічок выходзіць са сваёй схоўкі і ідзе шукаць пачастуначак, які вы пакінулі. А калі вы жадаеце, каб ваш дамавічок быў здаровым і бадзёрым, пакідайце яму карысныя пачастункі. А вы ведаеце, што можна лічыць карысным пачастункам? Тое, што раяць вам бацькі. Давайте пералічым, які пачастунак можа быць. Так, усе правільна. Яблык, морква і груша. І, вядома, трошачкі малака можаце пакінуць для дамавічка. Толькі і самі не забывайцеся на ўсё гэта. А вось булачкі і цукеркі можна з'есці толькі, калі вы добра паснедалі. А яшчэ можаце запрасіць дамавікоў разам паглядзець мультфільм. Паглядзіце на мяне уважліва, калі ласка. Кася, трымай спінку роўненька. Так, вось так добра? Мне здаецца, што І трошачкі... мне падалося, што на адзін вяршок ты стала вышэй. Ой, здорово! Мне так хочацца быць вышэй. Цяпер можаш усім гаварыць, што падрасла на вяршок. Паглядзіце уважлівей. Можа, я трошкі больш падрасла, а? На 2 вяршкі? Не, так я не хачу. Усе будуць гаварыць, што я ад гаршка 2 вяршкі. Вяршок – гэта старадаўняя мера даўжыні. Яна раўнялася шырыні 2 пальцаў, сярэдняга і указальнага. А гэта трошкі больш за 4 сантыметры. Мне гэта падабаецца. Толькі давайце яшчэ як-небудзь па-іншаму мой рост памерым. Калі хочаш, можам памерыць цябе ў цалях. А гэта што? Цаля – гэта адлегласць, роўная даўжыні верхняй фалангі вялікага пальца. Раней цаля магла быць трошкі большай ці трошкі меншай. А гэта чаму? Таму што пальцы ва ўсіх рознага памеру. У кагосьці ручкі большыя, а ў кагосьці, як і ў мяне, маленькія. Так, я прашу адказаць мне дакладна, наколькі цаляў я падрасла. У сучаснай матэматыцы гэта дакладная велічыня. Яна роўная 2,54 сантыметра. Ой, дзякуй, толькі вы мяне зусім заблыталі. Як мяне лепш памераць? Сябры, вы ж добрыя матэматыкі. Адкажыце нам, калі ласка, што больш, цаля ці вяршок? І давайце паглядзім наш ранішні мультфільм. Якія разумныя нашы гледачы. Хутка вызначылі, што вяршок больш за цалю. Адкажыце мне, калі ласка, што такое конскі чаравік? Ну, напэўна, гэта спецыяльны абутак для конікаў, так? Кася, а ты як лічыш, што гэта за чаравікі такія? Ха, Лесік, усе твои пытанні абавязкова з падвохам. Таму лепш сам раскажы, што за дзіўная з'ява конскі чаравік. Ну, добра, добра. Дам вам адну падказку. Гэта таксама мера даўжыні. Няўжо хтосьці вымяраў абутак якога-небудзь каня? У старадаўнія часы ў Японіі існавала такая мера даўжыні. І яна была роўнай шляху, падчас якога стоптавалася саламяная падэшва, якая была прымацавана да капытоў каня. І гэта канструкцыя называлася конскі чаравік. А мы можам прыдумаць сваю меру даўжыні. Так-так, Касін чаравік ці Палінкін ботик. А як вам назва вуха Лесіка? А вы што прапануеце? Прыдумайце, калі ласка, сваю меру даўжыні ці вагі. А каб усім прыдумывалася лягчэй, давайце паглядзім яшчэ адзін цікавы мультфільм. Сябры, а колькі хвілін вы дабіраецеся да сваёй школы ці дзіцячага садка? Усе нашы гледачы ідуць на заняткі не больш за 15 хвілін.
хтосьці пад'язджае на машыне ці школьным аўтобусе. Але гэта таксама не займае больш за паўгадзіны. Але ёсць на зямлі школы, у якія не так проста дабрацца. Вы можете сабе уявіць, што ў школу трэба ісці 5 гадзін, ды яшчэ па вузкай горнай сцежцы. Ой, там нават уніз страшна глядзець. Аднак не баяцца кітайскія школьнікі з пасёлка Гулу у кітайскай правінцыі Сычуань. Напэўна, там усе выдатнікі. Чаму ты так лічыш? Таму што той, хто пераадолеў такі шлях да школы, проста не можа дрэнна вучыцца. Так, усе школьнікі там вельмі старанна рыхтуюць дамашнія заданні. А вось у другой кітайскай школе вучні паднімаюцца па доўгіх лесвіцах. Прычым лесвіцы гэтыя даволі небяспечныя і ніяк не замацаваныя. Напэўна, дзеці дапамагаюць адзін аднаму, каб не зваліцца падчас такога падарожжа ў школу. Менавіта так. І школа знаходзіцца на вяршыні высокай скалы. Напэўна, гэтыя школьнікі мараць пра дыванок-самалёт, каб сесці на сваім ганку і праз некаторы час уляцець у свой клас. Магу пазнаёміць вас са школьнікамі Калумбіі, якія могуць трапіць у сваю школу, праляцеўшы 800 метраў над ракой Рыа-Негра. На дыванку-самалёце? Не зусім. Яны пралятаюць гэтую адлегласць, трымаючыся за стальны кабель. Напэўна, гэтых вучняў можна назваць самымі адважнымі школьнікамі ў свеце. А ўсіх нашых гледачоў можна назваць самымі лепшымі дзецьмі і цудоўнымі вучнямі. Чаму б нам не падарыць такім дзеткам цікавы мультфільм? Сябры, мы вельмі хочам, каб ваша дарога ў школу ці дзіцячы садок была бяспечнай. І нават калі вам будзе трэба перайсці на другі тратуар каля свайго дома, будьце вельмі уважлівымі. Вадзіцель можа проста не заўважыць вас, так што ўпэўніцеся, што машыны спыніліся і вас добра бачна. Ужо можа быць слізка, таму асцярожна ідзіце па першым лёдзе. І самае галоўнае, калі вы будзеце крочыць у школу ці ў дзіцячыя садкі, калі ласка, паглядзіце, што адбываецца ў прыродзе. Калі сонца прачынаецца, як зіхаціць на галінках іней. І не забудзьцеся цяплей ухутацца, у цёплы шалік, надзець пальчаткі і добра нацягнуць шапку на вушы. Засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Усе добра ведаюць, што нашу праграму трэба глядзець з панядзелка па пятніцу роўна ў 7 гадзін раніцы. Цудоўнага вам дня! Новых адкрыццяў І добрых сяброў! і да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!